У Грузіі ў аварыі загінулі 4 беларусы, яшчэ 15 у шпіталях. Улады трэці дзень маўчаць пра згарэлыя фуры на беларуска-расейскай мяжы. Ці быў гэта дронавы ўдар і якая прычына маўчання? Чаму у беларускай даменнай зоне працуе сайт, дзе вярбуюць на расейскую вайну? За што адпраўляюць з поля ў войска і хто гэта вырашае? Банкаматы беларускіх банкаў могуць не працаваць сёння ўначы. Беларус ідзе пешкі з Польшчы ў Гішпанію. Гэта «Пік свабоды», тут Алексей Знаткевич. Мы апавядаем пра навіны 13 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Улады і Беларусі і Расіі ўжо трэці дзень ніяк не каментуюць здарэнне на беларуска-расейскай мяжы, дзе згарэлі некалькі фураў. Турэцкае агенцтва «Іхлас» апублікавала відэа, знятае турэцкімі кіроўцамі. На відэа відаць згарэлыя фуры каля пераходу «Чырвоны камень» на мяжы паміж Бранскай вобласцю Расіі і Гомельскай вобласцю Беларусі. Турэцкае агенцтва паведаміла пра загінулых іранскіх і беларускіх кіроўцаў і пра тое, што гэта была атака дронамі. У той жа дзень з'явілася відэа, на якім гарыць яшчэ адна фура. Паводле расследнікаў «Свабоды», відэа знятае на трасе М10 ужо на тэрыторыі Беларусі, прыкладна за 10 кіламетраў ад расейскай мяжы. Чаму ўлады Беларусі увогуле ніяк гэтага не пракаментавалі? Вось што кажа эксперт Фінскага інстытуту міжнародных справаў Рыгор Ніжнікаў. Я думаю, тут галоўных два моманты. Па-першае, калі вы кажаце, што вось хто гэта зрабіў і чаму гэта здарылася, то вам трэба адпаведны адказ даваць. То бок, што вы будзеце рабіць, калі у вас, в прынцыпе, няма ніякіх зараз магчымасцяў. І для беларускіх уладаў зараз найлепшы варыянт проста замоўчваць і не ўцягвацца ў новую фазу канфлікта з Украінай. Ну а па-другое, галоўнае для Лукашэнкі гэта не спалохваць беларускае грамадства. Калі ў яго ўся легітымнасць, якую ён зараз спрабуе сабе будаваць унутры краіны, будуецца на тым, што я прынёс вам мір, я трымаюсь за гэты мір, а адпаведна атрымліваецца, што Беларусь частка расійскай агрэсіі і гэтую агрэсію падтрымлівае, за гэта будзе яе адказ, то гэта рушыць усю гэтую эфемерную канструкцыю, якую Лукашенко сабе выбудаваў. Таму ніякай цікавасці ў яго зараз з-за гэтых двух прычынаў няма ніяк афішаваць, што гэта здараецца і будзе здарацца. А тым часам у беларускай даменнай зоне «Бел» ужо больш за 3 месяцы працуе сайт, на якім беларусаў вярбуюць на расейскую вайну супраць Украіны. Такія дзеянні можна трактаваць як спрыянне найміцтву, а найміцтва забароненае беларускім крымінальным кодэксам. «Бел» – адзін з 2 афіцыйных даменаў Беларусі. Атрымаць там адрас могуць і замежнікі, але за гэтым мае сачыць аператыўна-аналітычны цэнтр пры прэзідэнце Беларусі. Вот что кажа эксперт у лічбавой бяспецы Миколай Кванталияни. Надеюсь, сегодняшний комментарий поможет убрать данный сайт с просторов белорусского интернета. И, с одной стороны, да, регулирование национального сегмента интернета находится в руках национального регистратора и при поддержке оперативно-аналитического центра не может находиться в просторах интернета. То есть мы видим, что, соответственно, данный сайт не раздражает или не вызывает противоречий у этих регистраторов. С другой стороны, мы видим, что если нужно отобрать сайт у белорусских независимых медиа, это происходит достаточно оперативно. У Грузіі ў аварыі на горным курорце Гамізмта у рэгіёне Гурыя загінулі 4 грамадзяніна Беларусі. Яшчэ 15, у тым ліку 6 дзяцей, трапілі ў шпіталі з рознымі траўмамі. Некаторыя з іх у цяжкім стане. Кіроўцу мікрааўтобусаў, якім загінулі беларусы, затрымалі. Паведамляецца, што перад аварыяй ён выскачыў з кабіны. Прадстаўнік Міністэрства замежных спраў Беларусі кажа, што беларускія дыпламаты працуюць на месцы здарэння і аказваюць усю неабходную дапамогу. Министр по делам вынужденно перемещенных лиц с оккупированных территорий, труда, здравоохранения и социальной защиты Грузии Михаил Саржвеладзе сегодня ночью лично посетил 11 пациентов республиканской больницы. Необходимое содействие оказывает руководство МИД Грузии и региона происшествия. Мы потрясены произошедшей трагедией и выражаем глубокие соболезнования семьям погибших, желаем скорейшего выздоровления пострадавшим. МИД во взаимодействии с грузинской стороной окажет все необходимое содействие в репатриации тел и возвращении белорусских граждан на родину. Хотели бы обратить внимание наших граждан на важность внимательного подхода к выбору туристических операторов и тщательное планирование маршрутов передвижения при выезде за рубеж.
Паводле Александра Лукашэнкі, у войска на вайскова-выхаваўчыя зборы забралі ўжо 500 чалавек, якія нібыта кепска збіралі ўраджай. Хто працуе кепска, а хто добра, павінны вырашаць кіраўнікі гаспадарак, і яны накіроўваюць хадайніцтвы да чыноўнікаў. Міністэрства абароны ў сваёй справаздачы назвала імя Аляксея Клімовіча. Клімовіч не проста камбайнер. 2 гады таму ён першы ў Чэрвеньскім раёне намалаціў 1000 тонаў збожжа. А летась агенцтва Белта нават цытавала яго ў сваім рэпартажы пра перадавікоў. Праваабаронцы вясны кажуць, што выкарыстанне вайсковых збораў як нібыта выхаваўчага альбо карнага інструмента для аграрыяў – гэта злоўжыванне правам. Больш пра гэтую сітуацыю можна прачытаць на нашым сайце свабода.орг. Калі вы раптам планавалі сёння ўначы здымаць грошы з банкамату, майце на ўвазе, што банкаўскія карткі могуць не спрацаваць. Ад 1 гадзіны начы да 4:30 14 жніўня банкаўскі працэсінгавы цэнтр праводзіць планавыя тэхналагічныя работы. У гэты час магчымыя праблемы з банкаматамі, а таксама агулам з плацяжамі карткамі. У Беларусь перад выходнымі вяртаецца моцная спёка. Заўтра, 14 жніўня, будзе да 26 градусаў, а ў суботу ўжо да 30. У нядзелю дзень чакаецца да 34 градусаў цяпла, а па Берасцейскай вобласці месцамі да 36. Медыкі настойліва раяць прыслухоўвацца да ўласнага арганізму, мець побач пітную ваду і неабходныя лекі, а таксама не заставацца наўпрост пад сонцам. Беларус Яўген Гуцалаў вырашыў прайсці шляхам пілігрымаў з Польшчы да іспанскага гораду Сантьяга де Кампастэля. У размове са «Свабодай» ён расказаў пра свае прыгоды і пра тое, як кожны можа паўтарыць ягоны шлях, расказвае Ганна Ярмакович. 200 еўро ў кішэні, намёт за плячыма і 1000 кіламетраў наперадзе. Беларус пешшу ідзе з Варшавы ў іспанскі Сантьяга де Кампастэла. Віцеблянін Яўген Гуцалаў праславіўся яшчэ ў 2019-м. Тады ён за 10 дзён прабег Беларусь з поўначы на поўдзень, 650 кіламетраў. Падчас пратэстаў 20-га Яўгена затрымлівалі. Пазней ён пераехаў у Турэччыну. Вясной 24-га Гуцалаў ужо прайшоў пешшу каля 2500 кіламетраў з Вены ў Стамбул гістарычным шляхам Султана Сулеймана. Цяпер у яго новы маршрут да Сантьяга де Кампастэла. Гэта знакаміты шлях пілігрымаў. Яўген ідзе праз Польшчу, Нямецчыну, Бельгію і Францыю. Разлічвае дайсці прыкладна за 120 дзён. За першыя 2 тыдні ён ужо прайшоў каля 1500 кіламетраў. Штодня ён праходзіць 35-40 кіламетраў. Ночыць у намёце або ў прытулках для пілігрымаў пры касцёлах. А душам часта служыць проста рэчка ці кран з вадой. Цяпер, паводле Яўгена, у яго засталося каля 200 еўра. Калі яны скончацца, беларус гатовы шукаць падпрацоўку проста па дарозе. Часам грашыма дапамагаюць і падпісчыкі падарожніка. Сталага дому у Яўгена цяпер няма. Сам ён кажа, што ягоны дом у сэрцы, а калі аднойчы зможа вярнуцца ў Беларусь, не выключае, што і туды пойдзе пешшу. Вы глядзелі навіны на канале Пік Свабоды. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. Заставайцеся са Свабодай.